Добрый дзень усім добрым людзям. Сёння мне так атрымалася, што я ўпершыню убачыў вось такую прыгажосць. Гэта у нас што? BMW R18. Гэта прыгажэйшая цацка для дарослых мужчын. Яна вельмі дарагая і ў базавай камплектацыі яна каштуе $25 000. Але гэта у базавай. Гэта ж камплектацыя, калі паглядзець. Яна зусім далёка не базавая. Каштуе яна значна больш. Па-першае, тут хочацца вызначыць вось гэты рухавік апазітны. Вы паглядзіце, які ён вялізны, якія трубы. Ён дае 91 лошадиную сілу. Не ў кожнага Т3 ёсць столькі лошадиных сіл, не кажучы ўжо пра Subaru Libera. Толькі ЛТшка ў яе 102. Так гэта ЛТшка, пры ўсім пры тым расход у яго 6 літраў на 100 кілометраў у гэтага прыгажуна. Тут прыгожа ўсё, ад колера да кожнай дэталі. Усё зроблена з густам. Прычым, што хочацца адзначыць, што гэты матацыкл, яго правобраз, хто вытворцы яго, яны ўзялі з матацыкла BMW 1936 года. Якая ручка. Усё сведчыць аб надзейнасці. Панель приборная. Яшчэ тут, мабыць, не дынамік. Гэта хутчэй за ўсе нейкі экран. Дынамікі, вось яны тут. 4 штукі стаіць. 2 спераду, 2 ззаду. Тут накруткі. Тут нават телефон. І што можна долучацца, злучэнне нейкае рабіць. Так. Это куфары такие. Я так разумею, что это относится до класса круизеров, такие мотоцикл. У его есть круиз-контроль, и что вельмі цікава, нават задняя перадача есть. И калі паглядзець, мы побачым тут найпрыгажэйшы кардан. Вельмі надзейная штуковина. Вельмі надзейная. Не параўнацца з цепямі і з іншымі, з рамнямі. Вось які бліскучыя цыліндры. Бачна, што гаспадар яго вельмі дарагая. Вось такая оптыка светладыодная. Манцёры якія магутныя, вельмі жорсткая рама тут, потому что паспрабуй такі рухавік усталяваць. І хутчэй за ўсё ён дастаткова цяжкі. Там розныя электростартеры, відаць, стаяць. Ось динамики. Ось сюда трубы. Быццам бы ніхто і не ездзіў на ім. Тут нейкія налепкі. Усё BMW адзначае. Ну, вось такая прыгажосць. Каштуе яно добра. Але чалавек заробіў, чаму і не, малайчына. Будзе прыемна на яго паглядзець, калі ён будзе сунуцца па вуліцах горада. Ну і побач дробныя аксесуары. Зразумела, боты, галаўны убор. Ну а як жа ж, калі прыехаў, по 100 грамм зрабіць.
Ну і музло паслухаць, паглядзець на свайго коня. Усім усяго найлепшага, бяспечных дарог. Пакуль.